до нашей революции, до жніўня 2020 года я довольно скептично глядел на наше молодое поколение и на студентов у тым ліку. Я не бачу ніяких передумоваў, што аднойчы здарыцца такі выбух, і менавіта моладзь будзе адыгрываць такую вялікую ролю у наших протестах. Менавіта яна прадэманструе, што ў гэтай краіны ўсё ёсць. І на вялікае шчасце я памыляўся. Мне здаецца, што все-таки сапраўды в Беларусі выросла новое поколение людей, умных, адукаваных, адказных людей. Ну, насамрэч, гэта найлепшыя люди, молодые люди. І тое, што дзяржава так з імі абыходзіцца, тое, што адбываецца такі тэрор, абсалютна абсурдныя нейкія судовыя працэсы, нейкі. Гэта сведчыць проста тое, што у гэтай дзяржавы няма будучыні, ніякая будучыня ёй не патрэбная, і сведчыць пра тое, што ніякай візіі гэтай будучыні у дзяржавы няма. То бок переследовать молодых людей с такой жорсткой, таким цинизмом и демонстрировать такое беззаконие, это на самом деле абсолютно тупиковый шлях, и это злочинство. Злочинство, за якое, я спадзяюся, все тыя, хто в гэтым удзельнічаюць, некалі адкажуць. Але тут, ну, я ўвесь час думаю про тое, вот, а што адчуваюць цяпер выкладчыкі, як яны рэагуюць на такі пераслед. Няўжо яны будуць працаваць далей, як нічога ніякага? І я ведаю, што шмат якія выкладчыкі не толькі былі звольнены, але сышлі самі ў знак пратэсту. Але мне здаецца, што больш іх усё-такі прыцягвае зрабіць выгляд, што гэта сапраўды універсітэты, што адукацыя вышэйшая ў нас ёсць. Мне здаецца, што цяпер проста пасля жніўня 2020-го называць беларускія універсітэты універсітэтамі гэта неяк недарэчна, это проста нейкія адукацыйныя установы. Універсітэт наогул ад пачатку у еўрапейскай традыцыі гэта тэрыторыя свабоды, гэта тэрыторыя вольнадумства, тэрыторыя, скажем так, вольная ад умяшання дзяржавы. Мы ведаем з гісторыі, мы бачылі шмат прыкладаў, калі нават уваход, напрыклад, паліцыі на тэрыторыю універсітэта, ён быў забаронены, і гэта было аформлена заканадаўча. Яшчэ я магу сказаць, што моя жонка Юлія Тимофеева, паэтка, выкладчыца, яна цяпер піша шмат лістоў палітзняволеным у Беларусі, тым ліку студэнтам, і мы не ведаем, ці даходзяць гэтыя лісты. Адказаў Юля атрымлівае вельмі мала, ну, літаральна толькі на некалькі яе лістоў і адказы. Але все-таки нам хочется верыць з Юлей, што наша падтрымка, яна все-таки нейкім чынам яна адчуваецца, яна даходзіць да Беларусі.